Лукашенко і Путін сустрэнуцца ў Сочи 22 лютага. Незаконны кіраўнік Беларусі спадзяецца прывесці са спаткання чарговыя $3 мільярды расійскага крэдыту, каб традыцыйна аплаціць старыя расійскія ж пазыкі. Хаця Лукашенко і заяўляе, што прасіць гэтыя грошы не будзе. І нагул гэта не самае важнае. Выглядае на тое, што ранейшыя заклікі Крамля аб канстытуцыйнай рэформе і дыялогу беларускіх уладаў з апанентамі былі задаволеныя. Ці гэта сапраўды так і ці рэжым гатовы развітацца са шматвектарнасцю? Усевалад Шлыкаў. Дзяржаўныя СМІ і праўладныя блогеры трыумфуюць. Не паспеў адгрымець усебеларускі сход, што меўся стаць сімвалам канчатковай легітымізацыі ўлады, як у Крамлі пацвердзілі. Пуцін з Лукашэнкам сустрэнуцца яшчэ да канца лютага ў Сочы. Дык яшчэ і крэдыт у $3 мільярды дадуць, каб з папярэднімі пазыкамі расплаціцца і дацягнуць да канца года. Недарма на сходзе было фактычна абвешчана пра заканчэнне эпохі шматвектарнасці ў беларускай палітыцы. Содействие Российской Федерации имело для нас важнейшее значение. И пока мы стоим рядом, плечо в плечо или спиной к спине, никто нас ни на колени не поставит и не наклонит. У Москве, вядома, ухваляюць геапалітычны выбар Мінску. Гадамі мясцовыя адмыслоўцы наракалі на нелаяльнага Лукашэнку, што, маўляў, толькі просіць і абяцае. Наўзамен нічога не дае. Выглядае, што сёння старыя прэтэнзіі забытыя. Многовекторность – это все от лукавого. Об этом заявляли многие лидеры постсоветских государств. И на Украине это было принято, просто было нормой, что якобы мы не участвуем в никаких блоках, мы ведем такую многовекторную позицию. На самом деле это одной задницы на всех стульях. Многовекторность это на самом-то деле обозначает в сторону от России. Акрамя абяцання супольнага вектара, Лукашенко зноў і зноў выкарыстоўвае сваё палітычнае шанцаванне. Пратэсты ў Расіі, якімі кароткімі яны не былі, паводле яго ёсць акурат тым, пра што Менск папярэджваў братнюю Москву. Помните, я когда-то говорил, очень либералы возбудились в России по поводу моего заявления, что придет время, и нам с президентом России придется стоять спиной к спине и отстреливаться. Что не так? Так. У адрозненне ад самога Лукашэнкі, Пуціну не тое, што за аўтамата, а са свайго палацу выходзіць не давялося. А расійскае народнае абурэнне выглядае не толькі абздушаным, а проста вычарпаным. Няўжо канспіралагічная рыторыка беларускага хаўрусніка трапіла на ўдзячную глебу? Гэта проста гульня на публіку. Прычым гульня нават не на беларускую публіку. Гэта гульня збольшага на расійскую публіку, якой чарговы раз спрабуюць прадаць пацалункі. Ну і сёння гэта ўжо не пацалункі збольшага не за нафту з газам, да сёння гэта пацалункі за падтрымку. Крэмль вуснамі Дмітрыя Медведзева, які яшчэ ў 2019 годзе настойліва раіў Беларусі прыняць, цытата, мужнае рашэнне па інтэграцыі, намякае. Папярэднія ласкі скончыліся. Экс-прэзідэнт і экс-прэм'ер, а цяпер намеснік старшыні расійскай рады бяспекі 3 лютага казаў прост. Трэба інтэгравацца цясней і збліжацца ажно да адзінай валюты. То бок Лукашенко свае $3 мільярды атрымае. Але что взамен? Кроме признания Крыма, единой позиции по Донбассу, единой позиции в отношении режима в Киеве, я могу предполагать, что в Кремле ждут реальных шагов по интеграции. Это, действительно, это должна быть интеграция более глубокая. З рэальных крокаў на карысць Крамлю вядомы адзін. Лукашенко адобрыў праект пагаднення з Расіяй аб перавозцы нафтапрадуктаў з Беларусі на экспарт праз расійскія парты. То бок стратная для нашай краіны пагроза пераправіць грузавыя плыні з Клайпеды ў Калінінград пакрысе робіцца рэальнай. Праўда, пакуль Лукашенко заяўляе пра абранне расійскага вектара, Уладзімір Макей напярэдадні масавага вобшуку ў беларускіх праваабаронцаў і журналістаў у аўторак выказаў спадзеў на выпраўленне дачыненняў з Еўразвязам. Mińsk będzie oczywiście próbował normalizować te stosunki, będzie próbował udawać... Мінск, вядома, будзе намагацца нармалізаваць адносіны, будзе спрабаваць рабіць выгляд, што ўсё ідзе па-старому, але так не будзе. Мы, як парламентарыі, будзем сачыць за тым, каб і камісар Джузепе Барэль, і ўся еўрапейская дыпламатыя трымалася пазіцыі, которую мы ясна выказалі некалькі месяцаў таму. Александр Лукашенко не легітымны прэзідэнт. Няма ніякай магчымасці супрацы з ягоным рэжымам. Ні адно еўра не можа пайсці на падтрымку гэтага рэжыму.
Моцныя словы, але выглядае на тое, што яны ўжо не адпавядаюць рэчаіснасці. Незважаючы на ранейшыя заявы, і Літва, і Латвія, і Эстонія купляюць электраэнергію з беларускай АЭС. Абсурду сітуацыі дадае тое, што ўлады, прынамсі, у Вільні і Таліне, рашуча патрабуюць гэтыя закупкі спыніць. Але ці можа Менск спадзявацца на большае? Уся надзея на самога Владзіміра Макея. У Беларусі гэта хіба адзіны чалавек, які вельмі якасна, вельмі прафесійна можа гандляваць кім заўгодна і чым заўгодна дзеля атрымання пэўных гарантый і пэўных прэферэнцый. І каб гэта была заява не Макея, а каго-нибудь іншага, я б сказала, што нічога не атрымаецца. Менск ужо двойчы выпраўляў дачыненні з захадам, проста вызваляючы папярэдніх палітычных зняволеных. Сёння ў нашай краіне вязнямі сумлення прызнана 255 асобаў. Усіх вызваляць у логіцы такіх гандляванняў рана, і таму Макей у апошнім інтэрв'ю расійскаму РБК высунуў тэзіс пра тое, што Еўропе проста неабходна незалежная Беларусь, а таму, маўляў, давядзецца пайсці на супрацу за дзеючым рэжымам. Z całym szacunkiem dla pana ministra nie prowadzi od wielu lat. З усёй павагай да спадара міністра, але Беларусь ужо шмат гадоў не вядзе незалежную вонкавую палітыку. Яна цалкам залежыць ад волі або няволі Пуціна. Таму, калі Беларусь хоча весці нейкую незалежную палітыку, то трэба аддаць незаконна узурпаваную Лукашэнкам уладу. Беларусь Лукашэнкі цалкам залежная ад Расіі. Улада не можа нават весці самастойную інфармацыйную палітыку. У жніўні дзяржаўную прапаганду выцягвалі расійскія адмыслоўцы. Пратэстоўцаў збівалі між іншага супрацоўнікі украінскага беркуту, што уцяклі ў Расію. Калі ж Лукашенко зноў паспрабуе падмануць Крэмль і не аддасць незалежнасць за расійскую дапамогу, хто падтрымае гэты рэжым тады?